Да нас на сувязь выходзіць Валер Карбалевич, палітолог, а таксама медыэксперт Паўлюк Быкоўскі. Спадарства, добры вечар. Вітаю. Вітаю вас. Спадар Валер, першае пытанне да вас. Першы, хто кажа пра гэты магчымы падарваны самалёт, раптам намеснік міністра замежных справаў пасля фактычна трохдзённага маўчання. Чаму менавіта яму далі слова? Ну, просто ў яго спыталі. Ён за межамі Беларусі, і там да яго могуць падыходзіць журналісты і пытаць. У Беларусі да беларускага чыноўніка проста так падысці і спытаць некіх журналістам з некага незалежнага рэсурсу немагчыма. Ну, вось, я думаю, гэтым простай абставінай і тлумачыцца тое, што менавіта намеснік міністра замежных спраў каментуе вось гэтую сітуацыю ў мачурышчах. Але з іншага боку ён фактычна бярэ на сябе адказнасць, бо ён заяўляе, што гэта фэйк. Спадар Паўлюк, на вашу думку, ці будзе пасля ў СМІ нейкае абвержанне ў беларускім СМІ гэтых словаў? Ці ўжо яны мусяць ісці за тым, што сказаў Амбразевіч? Ну, на мою думку, спадар Абразевич не абверг, а адверг гэтую інфармацыю. Ён фактычна кажа, што гэта фейк, бо я пра гэта не чуў. Але ну, гэта такая, можа быць, у пэўнай ступені улоўка і так бы мовіць, і не схлусіць, і адначасова прытрымлівацца лініі на тое, што гэтую інфармацыю пацверджваць нельга. Таму я не думаю, што будзе спроба з боку кіроўнага рэжыма распаўсюджваць інфармацыю на гэты конт, пацвярджаць гэтую інфармацыю. І прыкладна, як у Расіі была гісторыя з тым, што замоўчвалі свае паразы, то тут і Расія, і улады, якія зараз кіруюць Беларусю, прыкладна будуць прытрымлівацца хутчэй за ўсё менавіта такой пазіцыі. Мы прамаўчым, і, можа быць, гэта гісторыя сама сабой знікне з інфармацыйнай прасторы. Спадар Валер, агулам вось гэтае маўчанне некалькі дзён, і калі была сустрэча з Лукашэнкам, з сілавікамі, пра што яна сведчыць? На вашу думку, у чым прычыны? Ці не ёсць гэта так званы сіндром Пуціна, схавацца, а пасля, як будзе нейкая версія, выйсці і агучыць яе? Я хочу нагадаць, што ў 2012 годзе, калі здарыўся так названы плюшавы дэсант, калі шведскі самалёт скінуў мядзведзяў плюшавых з нейкімі надпісамі, беларускія ўлады спачатку таксама абвяргалі, казалі, што не было, і толькі праз месяц Лукашенко прызнаў гэта сам факт і нават зладзіў кадравыя перамены і адправіў у адстаўку людзей, якія вінаваты за гэта. Так што тут все можа павярнуцца ў любы бок. Што тычыцца таго, чаму цяпер беларускія ўлады маўчаць? Ну вось Амбразевич часткова патлумачыў. Вось, назваў гэта фэйкам і сказаў, што тыя людзі, якія распаўсюджваюць эту інфармацыю, спрабуюць паказаць, што ёсць некія правалы у сістэме супрацьпаветранай абароны, у сістэме бяспекі і так далей. Вось у гэтым прызнацца беларускія ўлады не хочуць, бо гэта разбурае шмат якія міфы, якія міфалагемы, канструкты. Вось пра беларускую стабільнасць, пра Беларусь як выспу стабільнасці, міру, парадку ў акеане, некіх забурэнняў вакол, якіх адбываецца вакол Беларусі, пра тое, што Беларусь не ўдзельнічае ў вайне, і прычым Лукашенко ўвесь час кажа, што гэта Захад хоча ўцягнуць Беларусь у вайну, і толькі дзякуючы мне, я гарант міру, я не дапушчу гэтага. Ну а тут вось такі напад на самалёт, военный самолет на аэродроме стратэгічным, прычым у цэнтры краіны, побач са сталіцай. Ну, гэта элемент вайны, военны напад на военны аб'ект. Вось, і таму вось вайна прыходзіць у беларускі дом. Ну і потым, бачыце, тут же вось цэлы год была такая мілітарысцкая ліхаманка, калі бясконцыя вучэнні праводзіліся на тэрыторыі Беларусі, бясконцыя праверкі гатоўнасці. Тут мабілізоўвалі ўсіх, каго толькі можна, і МЧСнікам пісталеты, так сказаць, вручылі, і
паляўнічых, і рыбаловаў, і леснікоў мабілізоўвалі, і народнае апалчэнне, тэрытарыяльную абарону. І вось на тле ўсяго гэтага тут у цэнтры краіны адбываецца вось такі напад. Вось, і ўзнікае пытанне, які ж вынік усіх гэтых мілітарысцкіх прыгатаванняў. Ну і зноў жа Расія можа папрок рабіць, маўляў, як жа так, вы тут гарантавалі нам поўную бяспеку, а тут вось адбываюцца такія рэчы. І, дарэчы, у Беларусі Расіі адзіная супрацьпаветраная абарона фармальна, так? Ну вось як бы цяпер гэтую абарону прорвали, что называется. Таму гэта вельмі непрыемная інфармацыя для беларускіх уладаў. Яны поэтому спрабуюць, так сказать, рабіць выгляд, што нічога не адбылося. Спадар Паўлюк, вось спадар Валер згадаў пра тое, што гэтая сітуацыя, гэты скандал, ён разбурае міфалагему пра беларускую стабільнасць. Калі браць сродкі масавай інфармацыі дзяржаўныя, яны пастаянна кажуць менавіта пра гэтую беларускую стабільнасць. У гэтай сітуацыі так ці інакш чуюць і чакаюць ад таго, што будзе на дзяржаўных каналах таксама нейкая інфармацыя. Магчыма, абвержанне чакаюць ці штосьці яшчэ, кожны па-свойму. Як у такім выпадку, на ваш погляд, будуць дзейнічаць СМІ далей дзяржаўныя прапагандысцкія? Я мяркую, што яны будуць прытрымлівацца той жа пазіцыі, замоўчваць гэтую гісторыю, бо ёсць частка аўдыторыі, якая глядзіць выключна тэлебачанне, і для іх іншых каналаў камунікацыі і того месца, дзе яны атрымліваюць навіны, проста не існуе. А ёсць, тым не менш, вялікая колькасць, больш за палову процентаў насельніцтва, якія карыстаюцца рознымі каналамі камунікацыі, карыстаюцца інтэрнэтам, але не заўсёды цікавяцца навінамі. Разам з тым, вот зараз такі трывожны час, калі шмат што залежыць ад таго, ці уцягнута Беларусь у вайну, што адбываецца на беларускай тэрыторыі, ці ёсць вот этот інцыдэнт сапраўды важным з пункту гледжання наступнага разгортвання падзей, уцягвання у прыватнасці Беларусі ў вайну і магчымага ўдзелу беларускіх жаўнераў. Таму все ж таки, я думаю, эта інфармацыя разыдзецца. Так ці інакш, абрасце чуткамі, але разыдзецца па розных каналах, бо сацыолагі кажуць, што зараз шмат хто з беларусаў больш выбіраецца на міжасабовую такую абмен інфармацыяй, гэта ў тым ліку і сацыяльныя сеткі. Таму так ці інакш прапаганда не будзе мець манаполіі, і гэта не будзе паспяховай стратэгіі, але для частковай такой паспяховасці ёсць рэзоны, таму яны будуць маўчаць. Вернемся да сустрэчы з сілавікамі, якая адбылася ў Лукашэнкі напярэдадні. Спадар Валер, у сувязі з гэтым пытанне, ён запатрабаваў жэстачайшай дысцыпліны. Гэта адзінае, што ён запатрабаваў. Пры гэтым ён заўсёды казаў, Лукашенко заўсёды казаў пра тое, што калі будзе напад на беларускую тэрыторыю, то будзе адказ, цытата, жэстачайшы, страшны. Чаму гэтую сітуацыю не выкарыстаў Лукашенко, каб зрабіць разнос падначаленым? Разнос, глядячы па ўсім, ён зрабіў. То есть, магчыма, нам проста не паказалі яго, так? Конечно, я думаю, што гэта ўсё засталося за кадрам. Вось, невыпадкова былі две нарады учора і з сілавікамі. І я думаю, што другая нарада ў вузкім коле якраз была прысвечана разбору палётаў вакол Мачулішча. Вось. Што тычыцца таго, што мы павінны даць, сказаць, жэстачайшы адказ, пытанне ж у тым, каму даваць адказ, калі, вось, як сцвярджае кіраўнік байполу Азараў, што менавіта гэта беларускія партызаны здзейснілі вось гэтую акцыю, то каму адказваць? Як бы адказ некія дзеянні рабіць у адрас, я не ведаю, Украіны ці Польшы, як бы не выпадае. І да таго ж, калі ўлады не прызнаюць, што нешта было, то як можна рэагіраваць на тое, чаго не было? Увогуле, я хочу сказаць, што беларуская і інфармацыйная сістэма, і увогуле палітычная сістэма упадае ў ступар у момант, калі здараецца нейкі крызіс. Узгадаем, калі была смерць, таямнічая смерць былога міністра замежных спраў Владзіміра Макея, таксама двое сутак не ведалі, як і рэагаваць. Вось прыкладна такая сітуацыя. Усе чакаюць загаду аднаго чалавека, а гэты чалавек ці то не ведае, як
рэагаваць ці проста не звяртае на это ўвагу, таму і ўсе маўчаць. Калі мы кажам пра тое, што абвергнуць магло такой варыянт, як сустрэча на аэрадроме з журналістамі. І умоўна сёння з'явіліся фотаздымкі спутнікавыя гэтага самалёта. Магчыма, можна было прывесці здаля, каб не было відаць, што ёсць нейкія пашкоджанні. Спадар Паўлюк, ці увогуле, на вашу думку, такая ідэя можа з'явіцца для таго, каб абвергнуць гэтая сустрэча з журналістамі праўладнымі, адпаведна, з Лукашэнкам на фоне гэтага самалёта? Ну, можна разважаць пра розныя варыянты паводзінаў, але я думаю, што самы просты і надзейны з пункту гледжання даказанага эфекту это прамаўчаць. Таму хутчэй за ўсё яны прамаўчаць. Калі гуляцца ў больш такія далікатныя гульні, то абавязкова з'явяцца нейкія кадры, якія будуць абмяркоўваць эксперты і казаць, это той самалёт, не той самалёт і гэтак далей. Таму я не упэўнены, што гэта так будзе. Іншая рэч, што паколькі гэта тычыцца расійскай гісторыі, расійскага самалёта, то можна чакаць уцечкі, у тым ліку і з расійскага боку. Там будуць спрабаваць перакласці віну розныя групы адзін на аднаго, і акрамя таго мы ведаем, што увогуле там шмат дзірак і шмат уцякае інфармацыі. Таму ёсць магчымасць таго, што нешта уцечэ з беларускага боку, нешта уцечэ з расійскага боку, і мы даведаемся пра цяг гэтай гісторыі. Вы згадалі, што гэта расійская гісторыя, так сапраўды, і, дарэчы, прэс-сакратар прэзідэнта Расіі Дмітрый Пяскоў сказаў, што гаворка ішла пра Беларусь, пракаментаваў гэтую сітуацыю так, і сказаў, што Беларусь абвергала. Насамрэч Беларусь на той момант нічога не абвяргала. Спадар Валер, на вашу думку, ці гэта сігнал, як трэба зрабіць ад Масквы і Менску? Я не думаю, что так уже все узгодняется, любое слово, любая информация, любые заявы. Что тычыцца заявы Пескова, я не выключаю, что, магчыма, на афіцыйным уровне действий хтосьці і патэлефанаваў Крэмль і сказаў, да ну нічога не было, і на гэта і спасылаецца Песков. Цяжка тут казаць, не ведаючы дакладнай сітуацыі, дакладнай інфармацыі, як адбываецца гэты абмен. Просто мне падаецца, Песков сышоў ад некага дакладнага адказу. Ось і ўсё. Спадар Паўлюк, на вашу думку, чаму цяпер адбываюцца вось гэтыя праверкі ўласнікаў дронаў, блокпасты, уся гэтая інфармацыя так ці інакш у незалежных медыях ёсць. Ці не разумеюць улады ў такім выпадку, калі яны хаваюць гэты факт, што такая інфармацыя шкодзіць гэтай сітуацыі з іхнага пункту гледжання? Ну, гэта розныя адказныя. Адным трэба знайсці вінаватых, ну, ці тых, каго назавуць вінаватымі, а іншым трэба зрабіць пэўную інфармацыйную карцінку. І тут атрымліваецца несупадзенне. Але разам з тым, паколькі все жывуць у сваіх інфармацыйных бурбалках, і, допустим, менш за 20% людзей, якія чытаюць дзяржаўныя выданні, глядзяць дзяржаўнае тэлебачанне, перакрыжоўваюцца з тымі, што глядзяць, наадварот, незалежныя меркаванні, то атрымліваецца, што, хутчэй за ўсё, яны проста не даведаюцца нейкіх асаблівых падрабязнасцяў. Але калі яны на сабе гэта адчуюць, калі яны сустрэнуцца з блокпастом ці праверкай на мяжы, у такім выпадку ж паўстане пытанне? Ну так, але за мяжу зараз не так часта ездзяць, бо это не так проста, бо складана зараз у Беларусі атрымліваць візы для паездак. Мяжа з Расіяй. Праверкі абмежавалася. менавіта на мяжы з Расіяй, тут гаворка, і там не трэба. Безумоўна. Але я да таго, што, у прынцыпе, гэта ўсё роўна тычыцца не такой вялікай колькасці людзей. Чуткі, безумоўна, будуць. Але для таго, каб сказаць, што людзі, якія сядзяць у сябе ў мястэчку ці ў вёсцы і глядзяць тэлевізор, то яны, хутчэй за ўсё, не факт, што пра гэта даведаюцца. Але пра гэта ведаюць у буйных гарадах людзі, якія цікавяцца палітыкай, якія маюць доступ да альтэрнатыўнай інфармацыі. Вот для іх это будзе пытанне, што рабіць на мяжы, ці ёсць нейкія праблемы. Вот Вясна кажа пра затрыманне 6 уже чалавек, якія ніякім чынам это каментавалі. То бок, все гэта, ну, прыцягвае ўвагу. Але, ну, натуральна, што паколькі грамадства ўсё ж такі раздзеленае, а не з'яўляецца такім гамагенным, то адны будуць ведаць і актыўна абмяркоўваць, а іншыя наадварот.
І спадар Валер, калі працягваць гэтую тэму вось гэтых моцных дзеянняў яскравых з боку сілавікоў, яны правяраюць вот уласнікаў дронаў на мяжы з Расеяй, аб'явілі ў вышук так званага дыверсанта. Ці гэта сведчанне пра тое, што сілавікі сапраўды ўпэўненыя, што магчымыя выканаўцы гэтага падрыву знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, ці яны проста робяць выгляд таго, што яны працуюць? Ну, цяжка сказаць, якая ў іх інфармацыя, але іх дзеянні, ну, з гледзяшча затрымання, я не ведаю, дыверсантаў, ну, цалкам лагічна. Перакрыць межы, перакрыць дарогі, кантраляваць прастору вакол мачулішчаў. Ну, гэта як бы такая банальная, стандартная рэакцыя на тое, што здарылася. Нічога тут дзіўнага, я не думаю, што можна было падшукаць гэтых дыверсантаў неяк па-іншаму. Таму тут як бы ўсё лагічна. Іншая справа, што пакуль нікога не знайшлі. Ну, а тое, што да, вялікая імітацыя бурлівай дзейнасці, ну, гэта заўсёды так паложана, каб прадэманстраваць, што ўсе працуюць. Іншая справа, што рэальна сілавікі даўно ўжо разучыліся шукаць рэальных злачынцаў. Яны ваююць не са злачынцамі, яны ваююць з апанентамі палітычнага рэжыму. Яны абараняюць не грамадства злачыннасці, яны абараняюць рэжым ад грамадства. Таму яны проста заточаны на іншыя мэты. Дзякуй, спадарства, за гэтую размову. Нагадаю, што маімі спадарства госцямі быў палітолог Валер Карбалевіч, а таксама медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі.